Ну і цяпер наша гераіня Наталья Вішневская. Ну, таксама, бачыце, прыгажуня. Наталья, апроч таго, што яна была творчай асобай, яна все-таки імкнулася, прагнула знайсці такое асабістае шчасце, знайсці мужчыну сваёй мары. Вельмі адораная натура. В 11 гадоў она ўжо кіравала школьным тэатрам, потым вучылася ў славутым Белпедтэхнікуме, які потым быў названы кузняй, ворагаў і нацдэмаў. І аднакурснікамі ў яе былі Антон Адамович, потым вядомы на эміграцыі, асабліва вядомы наш літаратуразнаўца Пятро Глебка. Будуць потым праз шмат гадоў яны ў сваіх успамінах пісаць пра яе. Вот цытую Петра Глебку. Светлавалосая, прыгожая, прыкмечаная праз яшчэ дзіцячыя вершаваныя спробы Якубам Коласам. Наталья Вішневская вступила ў гэты легендарны ўжо маладняк, літаратурна-мастацкае аб'яднанне. Актыўна друкавалася, і радкі яе уражвалі, як той самы Пятро Глебка піша, свежымі фарбамі строфаў, у якіх вынырваў з залатых хмараў месяц. Адлеталі ў выры у імглістай белі журавы, рассыпаліся каралі журавін у мшыстай далі. Тады яна пазнаёмілася ў маладняку і выйшла замуж за сакратара маладняка Алеся Дудара. У 28 годзе Алесь Дудар напісаў свой, напэўна, самы славуты верш «Пасеклі край наш пополам». «Пасеклі край наш пополам, каб панскай вытаргаваць ласкі. Вось гэта вам, а гэта нам, няма сумлення ў душах рабскіх». Гаворка была пра рыцкі мірны трактат, які падзяліў Беларусь паміж бальшавікамі і палякамі. І гэты верш, канешне, хадзіў у рукапісах. Да ён і цяпер гучыць таксама сучасна. «О, ганьба, ганьба, ў нашы дні такі разлом, туга такая, і баюць байкі быюны северо-западнага края, плююць на сонца і на дзень. О, дух наш вольны, дзе ты? Ім мурав'ёўскі б гальштук здзець нашчадкам мурав'ёўскім гэтым». І зразумела, што у той самы год ужо вылечылі аўтара гэтага верша і арыштавалі мужа, выслалі на 3 гады. Наталью перасталі друкаваць, не бралі на працу. Жыццё змусіла даведацца яе, што такое голад. Ратуючыся ад пераследу ўжо самой, пераехала ў Маскву і назаўсёды пакінула друкавацца. Я думаю, што вершы пісаліся. Муж быў в адным зняволенні, потым у другім, потым быў расстраляны у тую ноч паэтаў, ноч з 29 на 30 кастрычніка. Іх шлюб распаўся яшчэ пасля першага арышту Дудара. І ў Маскве яна сустрэлася са студэнтам тагачасным літаратурнага факультэта Маскоўскага універсітэта, беларускім паэтам Алесем Звонакам. Яна хацела, каб побач быў беларус, каб это была творчая асоба. І Звонак піша пра яе ў сваіх успамінах. Задуменная, з блакітнымі вачыма і залатымі косамі, паўнаватая і рослая, спакойная і разважлівая. Наташа праз некалькі гадоў стала маёй жонкай. Але ў 36-м забралі і Алеся Звонака. І саму Наталью тады ўзялі ў распрацоўку так званую, яна сядзела ў амерыканцы. І на сваёй там прыгажосцю зачаравала тады маладзенькага турэмнага следчага, і ён ёй шапнуў аднойчы, каб яна хутчэй выязджала, бо рыхтуецца новая хваля арыштаў, яна можа пад яе патрапіць. І першы раз яна ў Маскве ратавалася, другі раз яна паехала ў Ленінград, але з этой мары сваёй на такое ціхае чалавечае шчасце яна ніяк не магла развітацца. І ў Ленінградзе яна выйшла замуж зноў жа за беларускага паэта і кінакрытыка
Янку Бобрыка, які там у нейкіх кінематаграфічных тады працаваў в гэтых колах. Ну, хацела, вот, каб Беларусь была з ёй, каб беларуская мова была і ў сэрцы, і ў сям'і. І калі яна была, калі пачалася Другая сусветная вайна, калі Наталья была в эвакуацыі, муж, які адмовіўся ад эвакуацыі, яго не взяли на фронт, бо ён там хворы быў, хоць быў да барахвотніках пэўны час пасля яго камісавалі, ён памёр у блакадным Ленінградзе ад голаду. Ну, яна працавала ў эвакуаваным дзіцячым доме і там усынавіла, выхавала 2 хлопчыкаў, якія потым сталі капітанамі далёкага плавання, сіроты яны былі. Вот. Потым яна пражыла яшчэ доўгае жыццё, ёй было 82 гады наканавана пражыць. Ну, в адрозненне ад першага мужа і ад другога, вот, Алесь Звонак, і ад трэцяга, вот, другі муж, Алесь Звонак, все-таки вернуўся. Праз 20 гадоў ён вярнуўся з гэтых сваіх колаў пекла, сталінскага гулагу, вот, і быў цалкам рэабілітаваны, стаў нават лаўрэатам дзяржаўнай прэміі Беларусі, але пра нейкія стасункі вот, Натальі з Алесем Звонакам невядома, можа быць, ну, вот, ёй. І ён не дараваў ёй. Вот. Але вядома, што Наталья Вішнеўская ліставалася вельмі доўга з іншым беларускім паэтам, таксама вязнем гулага, Сергеем Грахоўскім. Іна яму пісала на мяжы 80-х і 90-х гадоў вот, мінулага стагоддзя, за якія грахі мы трапілі ў гэты страшны млын. І як жа стала магчыма на ўвесь голас сказаць пра гэта. Вот, яна была здзіўленая, но это гады былі так званыя перабудовы. Вот яна таксама, як і 2 першыя нашы сённяшнія гераіні, знайшла апошні спачынак вот, у Расіі, у чужой гэтай зямлі.